Еўрарадыё.FM. Прывітанне ўсім слухачам Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры. Глядзіце, слухаць нас можна праз сацыяльныя сеткі, Facebook, ВКонтакте, Аднакласнікі, а таксама праз наш канал на YouTube. Сёння ў нас эфір прысвечаны футболу, а дакладней каля футболу. Як кажуць, беларускае тэлебачанне закупіла за даволі вялікія грошы правы на трансляцыю матчаў англійскай прэм'ер-лігі, але фанаты замест матчаў часцяком бачаць гімнастыку, тэніс, увогуле нейкія тэхнічныя праблемы. І ёсць вялікае незадавальненне з боку фанацкіх груповак і назрывае супрацьстаянне фан-клуб Ліверпуля беларускі супраць белтэлерадыёкампаніі за прыгожы футбол. Александр Лапко, кіраўнік ліверпульскага у бары, часцяком гэта праходзіць у бары. Збіраешся, Беларусь 5 анансуе паказ матчу, ты прыходзіш, уключаецца гэты матч, перад гэтым ідзе нейкі хакей, напрыклад, жлобінскі металург гуляе, не можа так спыніць і паказвае замест першага тайму Ліверпуль Манчестер Юнайтед авертайм матчу беларускай хакейнай лігі. А АПЛ транслюецца ў жывым эфіры. Я памятаю на чэмпіянатах свету, калі там ёсць паказваюць тыя спаборніцтвы, якія не выходзяць у асноўны эфір, ці, напрыклад, тое, што яны хочуць паказаць дадаткова, напрыклад, калі адначасова ідзе там футбол ці хакей. Вось. І проста можна было б разлічваць свае магчымасці і змяшчаць, напрыклад, нейкія матчы, якія адмыслова трэба пачынаць дакладна на пачатку матча, а не ў сярэдзіне першага тайму, ці, напрыклад, проста тую ж мастацкую гімнастыку перакладаць на інтэрнэт-канал, ці проста ісці па сваёй праграме перадач, якую яны анансуюць загадзя. Добра, вось я хацеў запытацца якраз такі. Зразумела, хакей там для Беларусі лічыцца спортам нумар адзін, хаця тут ужо не зразумееш, у прынцыпе, з тым, як нашы апошнім часам гуляюць у хакей, што тут нумар адзін, што тут не нумар адзін, але вось мастацкая гімнастыка і тэніс. То бок бывалі такія прэцэдэнты, што футбол не паказваюць, таму што зусім нейкія невырашальныя спаборніцтвы чамусьці трэба паказаць у эфіры. Вось, напрыклад, на мінулым тыдні гуляў ніхто іншы, як беларускі Батэ, беларускі чэмпіён, ён гуляў у чакаць, што, напрыклад, у тэнісе будзе толькі 2 сеты, а не 3, ці яны будуць цягнуцца там да таймбрейку вельмі доўга. І вось Батэ, ён папаў у такую пастку, што наша тэнісістка Сабаленка гуляла нейкі там турніры, прайграла, дарэчы, вось, і трэці сет замяніў першы тайм матча Батэ Сараева, дзе Батэ выйшаў у наступны раунд Лігі Еўропы, адной з важнейшых міжнародных ліг Еўропе. Слухайце, гэта, на мою думку, канешне, сітуацыя абсалютна вар'яцкая. Нават калі не ўлічыць пытанне фінансаў, пра якое мы, я думаю, яшчэ зараз пагаворым, але людзі збіраюцца, каб разам бавіць час за любімай справай. У прынцыпе, футбольнае абаленне — гэта такая абсалютна інтэрнацыянальная рэч, усім зразумелая. Няхай сабе, можа, нехта не любіць футбольных заўзятараў, нават нейкія футбольныя заўзятары не любяць адно аднога, але замест футбола яны глядзяць тэніс ці хакей, таму што ў гэтых відах спорту можа быць вельмі вялікае там падаўжэнне, хаця хакей таксама рэгламентаваны, але з тэнісам прыклад абсалютна слушны. Можа быць 2 сеты, можа быць 3 сеты, можа быць тайбрэйк. Я памятаю, там была партыя рэкардсменаў, якую перанеслі на наступны дзень, таму што там быў лік 48-50 і гэтак далей. Дождж можа пайсці, напрыклад. Дождж можа пайсці, матч перарвецца ўвогуле. Вось, і ў выніку першы тайм футбола, я так разумею, вы не глядзіце ў даволі вялікай колькасці выпадкаў. Так, здараецца, і вельмі так, мы пакутуем ад таго, што няма альтэрнатывы нейкай, каб хуценька пераключыць і глядзець на іншым канале, таму што у Беларусь 5 ліцэнзія на Беларусь
бок эксклюзіўныя правы на так. трансляцыю на тэрыторыі Беларусі. І калі нават тут ужо тэхналагічнае пытанне, тэхнічнае, калі нават уладальнік кавярні уключыць нейкі іншы канал у сябе ў кавярні, гэта будзе сачыла за сітуацыяй. З гэтага года ў Расіі Матч ТВ, які трансляваў англійскую прэм'ер-лігу, згубіў свае эксклюзіўныя правы. Іх купіла кампанія Рамблер, якая транслюе праз онлайн-кінатэатр Око. Каб глядзець матчы, напрыклад, Матч ТВ можна было купіць падпіску там на кабельнае тэлебачанне, ці было проста усю аўдыторыю, якая, напрыклад, не любіла беларускіх каментатараў, там, ці проста не падабалася там беларускі контент і любілі яны глядзець Матч ТВ, перахапіць усю беларускую аўдыторыю на свой канал. Таму што Так, секунду, я вырашыў паглядзець, ці ёсць у нас пытанні. Таму што ОКТВ паказвае толькі на тэрыторыі Расіі. І у беларусаў няма магчымасці нават тэхнічна гэта глядзець. Проста у нас ёсць магчымасць глядзець ці на Беларусь 5, ці наогул не глядзець. А каб выбар быў нейкі, нават калі ты хочаш там піраціць, гэта вельмі складана зараз становіцца, таму што ўсё ж англійская прэм'ер-ліга змагаецца за тое, каб кожны глядзеў тое, што яму за што заплачана ў той ці іншай краіне. Усе змагаюцца. Да, адзінае пытанне зараз звязанае толькі з тым, што ў нас нейкія лагі з трансляцыяй на ўсіх пляцоўках, але вось, я, ў прынцыпе, з тэлефона назіраю нас з табой, Александр, так што спадзяюся, што ўсё больш-менш добра і зразумела. Так, вернемся да фінансавага пытання. Я так разумею, што правы на трансляцыю АПЛ, яны не такія ўжо і танныя. То бок, БТ не проста атрымала у падарунак правы на трансляцыю прэм'ер-лігі, і хочу транслюю, хочу не транслюю. Ладно, там можна, калі што-небудзь бясплатнае, да, можна ім і, я не ведаю, пагрэбаваць, да, таму што, тэніс, там Сабаленка, да, там, я не ведаю, жлобінскі металург, вось, у хакей гуляе. Але тут пытанне яшчэ і такое, што правы каштуюць, здаецца, там блізу 400 мільёнаў долараў, нешта такое. Дакладна я не ведаю, колькі менавіта БТ, калі падзяліць на ўсіх, выходзіць таксама вельмі шмат. Па неафіцыйных дадзеных расійскі Рамблер заплаціў, здаецца, 7 мільёнаў еўра за вось гэтыя правы. Беларускі бок, напэўна, заплаціў трохі менш, таму што яны неяк там дзеляць паміж рэгіёнамі, але ўсё роўна гэта не бясплатна. І вось Наўрад ці беларусы плацілі нейкія шалёныя мільёны, але тым не менш, я думаю, што сума кругленькая, так? Так, але асаблівасць англійскай прэм'ер-лігі, што яны не прадаюць матчы па аднаму. Нельга купіць, вось я куплю зараз 3, на наступны тыдзень 5, і вось буду іх паказваць на ўсе свае грошы. Не, яны прадаюць увесь пакет 380 матчаў. І гэта значыць, беларускі канал сам выбірае, ці паказваць, ці не паказваць, зарабляць грошы на самых рэйтынгавых перадачах, вось гэтых матчах, ці не зарабляць і паказваць нейкія менш рэйтынгавыя спаборніцтвы. Думаю, што зразумела, што такія матчы збіраюць даволі вялікую аўдыторыю тых жа фанатаў, і там прадаецца рэклама. То бок найхутчэй нават нейкія істотныя затраты на правы адбіваюцца за кошт рэкламы. Все гэта адбываецца, я так разумею, увечары, ўжо бліжэй да поўначы, і можна рэкламаваць у эфіры тэлебачання піва, тое ж самае, напрыклад, піва і футбол, як мы разумеем, в прынцыпе, таксама недзе побач стаяць разам. Вось, і што? І атрымліваецца, што і гэтая рэклама піва не ідзе, я так разумею, часцяком. Калі мы прапускаем першы тайм на карысць тэніса, да, вось, гэта невыгадна і самой белтэлерадыёкампаніі. Я вось не разумею, адкуль такая нелюбоў да футбола. На Макаёнка 9. Вельмі цікава, вось я заходзіў на сайт белтэлерадыёкампаніі, хацеў знайсці нейкія email-адрасы, каб ім напісаць ліст з пытаннямі, калі гэта ўсё вырашыцца. І цікава, што у Івана Эйсманта, дырэктара, кіраўнік белтэлерадыёкампаніі, у яго біяграфіі напісана, што ён аматар футбола.
Ну вось это пчолы супраць мёда. Ну, конечно. Іван Эйсмонт, я не ведаю, ці ведае ён, да, пра гэтыя акалічнасці, Ну, пра праблемы, з якімі сутыкаюцца фанаты. Таму Да трэба рэчы, пра гэта гаварыць, каб ён даведаўся, ці хто вырашае, і гэта ўсё ну, да. Да рухалася рэчы, ў вось нам пішуць у каментарах у кірунку. Фейсбуку. Макс Шумихин. В субботу был анонсирован один из центральных матчей, я тут беларуска-рускую мову нейкую ўжываю па інерцыі, тура Ман-Сіці Тоттенхэм па Беларусь 5 інтэрнэт, але замест гэтага чамусьці паказвалі ў жывым эфіры пляжны футбол Францыя. Пляжны футбол замест нармальнага, замест прэм'ер-лігі і далее Францыя. Так. У выніку першы тайм АПЛ не паказалі. Мне здаецца, што это нейкая хранічная праблема. Першы тайм матчу АПЛ пролетае і Ну, это значыць, што і другі тайм хутчэй за ўсё праляціць, таму што фанаты не будуць чакаць, пакуль там дагуляе гэты пляжны футбол, будуць шукаць нейкіх, напрыклад, інтэрнэт-трансляцый, зноў жа нейкіх там пірацкіх, на нейкіх турэцкіх ці арабскіх сервісах. Вось, і гэта значыць, што і Беларусь 5 губляе сваю аўдыторыю, ну, і рэкламадаўцы не пакажуць сваю рэкламу да сваёй аўдыторыі. То бок, Яны нават зловяць калі- негатыў, нават негатыў ад фанатаў, што вось замест матча паказваюць гэтую рэкламу жытэцкага гусяці. Нават калі Беларусь 5 вяртаецца да другога тайма ўжо і пачынае паказваць матч АПЛ, ужо ўсе разбегліся з Беларусь 5. Да? Ну, Ніхто так. не будзе чакаць моманту, калі па БТ пачнецца футбол, калі яго трэба глядзець тут і зараз і хочацца глядзець першы тайм, то людзі знойдуць дзе. Ну, сапраўды, зараз магчымасцяў шмат. Сябры, мы мусім перарвацца на кароткі выпуск навінаў. Вось, дарэчы, зараз не разбегайцеся, да? Мы перарываем гэтую каляфутбольную размову на 2-хвілінны выпуск навінаў, пасля якога працягнем абмяркоўваць сітуацыю з трансляцыяй АПЛ на Беларусі. Не пераключайцеся, гэта Еўрарадыё. Еўрарадыё. Гэта толькі актуальная інфармацыя, аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці. Мы першае рок-радыё Беларусі. Мы 24 гадзіны ў інтэрнэце і на спадарожніках. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Еўрарадыё. Навіны наша справа. Вітаю ў студыі Еўрарадыё, Святлана Адзінец. Каротка пра асноўныя падзеі на гэты час. У Столінскім раёне ў вёсцы Гарадзец 5гадовыя брат і сястра атруціліся таблеткамі. Яны шпіталізаваныя. Малыя былі ў гасцях у свайго старэйшага брата. Той прыбіраў дом нябожчыка дзеда. Падчас гульні ў двары двайняткі убачылі пакеты са смеццем. Там былі дзядулевы таблеткі, реланіум. Хлопчыкі і дзяўчынка іх з'елі. Праз некаторы час паскардзіліся маме, што ім кепска. Дзяцей даставілі ў рэанімацыйнае аддзяленне Столінскай райбальніцы, і цяпер іх жыццю нічога не пагражае. МУС падвяло вынікі ўчорашняга неспакойнага панядзелка ў Мінску. Нагадаю, з-за паведамленняў пра мініраванне, якія прыходзілі па электроннай пошце, былі эвакуяваныя гандлёвыя цэнтры, гатэлі, вакзалы, бізнес-цэнтры. Бомбу шукалі і ў нацыянальным аэрапорце. Мерапрыемствы скончаны, а падазроных і небяспечных прадметаў не выяўлена, паведамляе мінская міліцыя. У Брэсце судовыя выканаўцы арыштавалі маёмасць вядомага блогера Сергея Пятрухіна. Сёлета 18 красавіка суд Ленінскага раёна прызнаў яго вінаватым у публічным паклёпе і абразе міліцыянту і аштрафаваў на 9180 рублёў. Гэта, нагадаю, 360 базавых велічыняў. Блогер абавязаны кампенсаваць маральную шкоду пацярпелым супрацоўнікам міліцыі, агулам 7500 рублёў і выдаткі за адваката. Што праўда, маёмасці ў Сергея Пятрухіна апынулася няшмат, усяго на 156 рублёў. Святлана Адзінец, служба інфармацыі, Еўрарадыё. Еўрарадыё.фм. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. Мы абмяркоўваем, як это сказаць, БТ і футбол. Не БТ, а БТ. Да? Праблема ў тым, што беларускае тэлебачанне набыло эксклюзіўныя правы на трансляцыю ў Беларусі матчаў англійскай прэм'ер-лігі. Гэта вельмі паважаная ліга, у якой здараецца час ад часу шыкоўны футбол, у якой ёсць прынцыповыя суперніцтвы паміж камандамі. На матчы збіраюцца
па ўсім свеце, каб паглядзець іх па тэлебачанні, і ў Беларусі яны замест першага тайма спаборніцтва часам глядзяць пляжны футбол, вось як з каментароў, тэніс, хакей, канешне ж, а часам, вось як мы размаўлялі перад эфірам, і ўвогуле некую такую тэхнічную заглушку з паведамленнем, што ёсць праблемы па-за межамі Беларусі з сігналам, і ўсё, прабачце, хлопцы, кіна не будзе, электрычнасць скончылася. Александр Лапко, кіраўнік беларускага фан-клубу Ліверпулю, у нас у студыі. Прывітанне яшчэ раз, Александр. Ох, напісалі нам вельмі шмат каментароў за час перапынку. Пішуць, што футбол па Беларусь 5 можна глядзець, калі толькі без гуку. Вот. Да ладно, ну, так. насамрэч, калі б ён быў, то ўжо гук ці не гук. Напрыклад, фанаты Ліверпулю запрашалі свайго каментатара на фінал Лігі Чэмпіёнаў, ён у бары выключылі гук, ён сам каментаваў, і ўсё было нармалёва. Было б жаданне. Хочаш добры каментар, зрабі яго сабе сам. Так. Да? Далей, запытайцеся у Александра, як здорава ў двух косцях хлопцы з БТ5 паказвалі ўчора матч Вулверхэмптон-Манчестер Юнайтед. Ну так, я яго збіраўся паглядзець, але вось уключалася і заглушка, там паказвалі аднаго футбаліста Магуайра, якого толькі купілі, і я думаў, што гэта нейкі прэс-рэліз гэтага футбаліста, вось, потым увесь час круцілі рэкламу, там... Тобто замест футбола, мусіў ісці футбол, круцілі рэкламу, і у цябе з'яўлялося нейкі негатыўны на рэкламадаўцаў, хаця яны не вінаватыя у тым, што нейкія тэхнічныя праблемы. Дарэчы, цікавы бок сітуацыі. Калі фанаты глядзяць рэкламу падчас футбола, у прынцыпе, а наколькі я ведаю, спартовую трансляцыю, якая у жывым эфіры ідзе, і дзе ёсць верагоднасць нешта прапусціць, можна перарываць на рэкламу толькі ў моманты, калі гарантавана глядач нічога не прапусціць. Таму звычайна уважлівыя гледачы, я думаю, ведаюць, што вось менавіта футбольны матч, ён вельмі рэдка перарываецца на рэкламу толькі калі нейкая навісла паўза там тэхнічная, істотная, да, можна яго перарваць на рэкламу. Вся рэклама ідзе ў 15-хвілінным перапынку звычайна паміж таймамі. Вось. А тут мы глядзелі рэкламу замест футбола. Там і яшчэ і рэклама, яшчэ нейкія такія перадачы ўключалі, напрыклад, там польза рускай бані для людзей, ці нейкі там індыйскія танцы, і ты вось сабраўся з мужикамі паглядзець футбол, а там табе дзяўчына індыйскія танцы паказвае, як іх правільна танцаваць. Ну, і нейкая... не ведаю, там, але ладно. То бок сэнс у тым, што калі людзі глядзяць такую рэкламу замест футбола, у іх фарміруецца негатыў у дачыненні да рэкламадаўцаў, да таго, што рэкламуюць, навошта нам гэта падсоўваюць замест футбола. Разам з футболам. Окей, яшчэ можна, да, у прынцыпе, ўсё роўна нейкае піва там трэба піць, як бы там, не ведаю, на нейкіх машынах ездзіць, да, і што там яшчэ рэкламуецца у перапынках матчу. Але калі замест футбола, дык навошта такая рэклама, якая фарміруе негатыўны вобраз рэкламадаўцы. І мне здаецца, што калі да рэкламадаўцаў, ну, гэты момант дойдзе, з БТ могуць пачацца, ну, такія канкрэтныя разборкі. Не ведаю, як там складаюцца кантракты, ці ўлічваецца тое, з якім настроем гледачы глядзяць рэкламу, пры якіх абставінах. Вось, ці проста важны факт там адкруцілі, можа, нават скажуць гэтым рэкламадаўцам, но вам больш адкруцілі. Мы вам замест 15 хвілін 45 круцілі рэкламу нашага піва, да? Негатыва. 45 хвілін замест 15 атрымалі. Вось, ну, а негатыў, пазітыў, это ўжо, знаеце ли, это, ну, как, як бы, як пашанцавала. Вось. Але спадзяюся, што, ну, рэкламадаўцаў таксама ёсць галава на плечах, і яны думаюць не толькі пра колькасць, да, але і пра якасць таго, як глядзіцца іх рэклама. Ну, тут яшчэ вось іншае пытанне залежнасці беларускага дзяржаўнага тэлебачання, ну, у тым ліку і Беларусь-5, ад гэтых рэкламадаўцаў. Калі б яны жылі на свае грошы, ну, якія атрымоўвалі ад рэкламадаўцаў, яны б больш думалі пра рэйтынг, пра тое, што паказваць, як паказваць і калі паказваць. А так дзяржаўнае тэлебачанне атрымоўвае датацыі з бюджэта, ад тых жа
платнікаў, якія глядзяць, збіраюцца каля тэлевізара, атрымоўваюць рускую баню замест першага тайму. Ім нармальна, типа, як бы, да? Ну так, вы ж бясплатна гэта атрымоўваеце, як там бясплатная медыцына ці іншая. Не, ну, мне здаецца, што рэкламныя грошы, яны лішнімі не бываюць ніколі. Калі яны не ідуць наўпрост там у бюджэт белтэлерадыёкампаніі, нехта за іх кошт там атрымлівае прэміі, я не ведаю. Ну і калі ты недаатрымліваеш прэмію, табе ўжо непрыемна. То бок усё роўна момант зацікаўленасці ён ёсць і мусіць быць. Да? У прынцыпе, грошы лішнімі не бываюць. Да? Вось. І тут, магчыма, варта звярнуцца сапраўды, каб змяніць гэтую сітуацыю. Давайте пагаворым пра тое, як змяніць увогуле гэтую сітуацыю. Я ведаю, што вы напісалі ліст да белтэлерадыёкампаніі, але рэакцыі пакуль што яшчэ няма. Так, мы толькі на мінулым тыдні напісалі гэты ліст, у іх ёсць ты адведзеныя 14 дзён, каб афіцыйна адказаць, конечно, могуць і раней гэта зрабіць. Вось, мы напісалі ліст ад імя нашага фан-клубу Ліверпуля, мы звярнуліся да іншых фан-клубаў. Дарэчы, як яны падтрымліваюць вас? Так, вось, напрыклад, той жа фан-клуб Чэлсі вельмі актыўна нас падтрымаў, сказаў, што пад кожным словам падпісваюцца, таму што тое, што робіцца на беларускім тэлебачанні ў адносінах да англійскай прэм'ер-лігі, гэта нонсенс, ні ў якой краіне такога няма. Вось, яны нас падтрымалі, мы звярнуліся і да Арсенала, вось, яны таксама не супраць таго, каб нешта мянялася, тым больш, што, напрыклад, беларускі фан-клуб Арсенала, ён з'явіўся не проста так, а дзякуючы Александр Глеб зараз гуляе ў Іслачы, але гэта не адмяняе таго, што Арсенал, я думаю, што Арсенал контакт, і чаму б не паказваць яе ў добрай якасці. Так, ну што яшчэ таго ж алкаголя, наколькі я ведаю, ёсць нормы, якімі жорстка рэгламентуецца рэклама таго ж піва ў эфіры, там цыгарэт і шмат чаго іншага. Можна звярнуцца ў кампетэнтныя органы, каб яны праверылі, ці можна столькі рэкламы піхаць на 45 хвілінаў, якія мусіў быць футбол, але была суцэльная рэклама. І калі тут ёсць парушэнне, ну, то гэта таксама спосаб такога абсалютна легальнага ціску на белтэлерадыёкампанію. Хлопцы, нельга так рабіць, да, давайте лепш паказваць футбол, хоць як, да, ці у скрайнім выпадку, калі ёсць, ладно, ёсць Сабаленко, грае самы важны сітуацыя, што і сам не паказваю, і як бы іншым таксама не даю, а ў пройгрышы пакуль што, прынамсі, наколькі мы ведаем, толькі фанаты, то бок самыя адданыя футболу, футбалістам людзі, якія укладаюць там шмат сваіх нерваў, эмоцый і нават грошай, да, у тое, каб ўсё гэта адбывалася. І, в прынцыпе, для якіх ўсё гэта і робіцца, па вялікаму рахунку. Так, і вось з кім не размаўляў, беларускія фанаты, яны ахвотна б куплялі правы, плацілі б грошы за тое, каб глядзець матчы, але ж няма магчымасці. Ёсць, ці глядзіш... Маеш на ўвазе, напрыклад, Матч ТВ кабельная, так? Ці, напрыклад, вось расійскае ОКО ТВ, якое закупіла правы, але могуць паказваць толькі на тэрыторыі Расіі. Вось, а так гэтыя правы эксклюзіўныя, у Беларусі ніхто не можа іншы купіць, і тое ж ОКО ТВ не можа купіць, каб і на Беларусь паказваць. Напрыклад, ось добры варыянт, калі Беларусь ВОКА ТВ, якое онлайн-кінатэатр, які ж, як і ОКО ТВ, паказвае неблага. Адназначна я супраць ОКО ТВ, ўсё ж такі і так у нас, на маю думку, вельмі шмат расійскай прысутнасці ў медыйнай прасторы, але калі тое ж ВОКА зоймецца гэтым пытаннем, я не ведаю, конечно, наколькі па кішэні гэтаму праекту прям вот эксклюзіўныя правы набыць, да? Вось, але калі б яно дало бы пляцоўку для манёўра, ну, типа, не можете зараз паказваць у сябе, не можете паказваць па Беларусь 5, я не ведаю, вось вам запасная пляцоўка, якую можна ў такім выпадку ўключыць, каб людзі просто не сыходзілі з бараў расстроеныя, я не ведаю, у нас наўрад ці даходзіць у Беларусі да того, каб раз'юшаныя адсутнасцю футбола фанаты разграмілі спартовы бар. Не чую я пра такое ніколі. Але настрой сапсаваны з усімі, як бы, наступствамі, да? Вось, то бок мы, у прынцыпе, тут за гэты сціплы эфір накідалі
ну, некалькі магчымых варыянтаў, нейкія падабаюцца там мне больш, нейкія падабаюцца менш, але тым не менш яны ёсць. Варыянты, якія б дазволілі замест нет, ну я сказал, зараз хотел сказать, замест хоккея показывать футбол, там, ці замест гімнастики, или просто показывать футбол у той час, калі по тэлебачанню ў праграме запланаваны футбол. Ну што, мне здаецца, вообще з усіх бакоў абсалютна мы пытанне абмеркавалі, застаецца толькі звярнуцца да белтэлерадыёкампаніі. Шановныя калегі, тут мы не са зла вас крытыкавалі абсалютна, да, і не таму, што мы хацім дакалупацца да якіх-небудзь, не ведаю, мышэй, да, вось, а просто там праблема ёсць людзі незадаволеныя, гэта людзі вялікія фанаты, яны хочуць глядзець футбол. А кіраўнік беларускага фан-клуба Ліверпуля Александр Лапко быў сёння ў студыі Еўрарадыё. Дзякуй, Александр, што прыйшоў, дзякуй, што распавёў пра гэтую праблему. Спадзяюся, што яна неўзабаве вырашыцца. Дякую, Павел, за тое, што запрасілі і тое, што далі магчымасць расказаць пра гэтую праблему, якая... Ты скажы, і спадзяюся, што яна хутка вырашыцца. Так, і спадзяюся, што яна хутка вырашыцца, таму што мы гэтага вельмі прагнем, не я адзін, гэта шматлікія і фанацкія групоўкі, і проста заўзятары добрага футбола, які паказвае англійская прэм'ер-ліга. Ну, дарэчы, мы ўжо паспелі звярнуцца ў белтэлерадыёкампаніі. Там нам сказалі, што ну, трэба дачакацца пачатку сезона. У прынцыпе, гэта такі адказ дваякі, як бы, да, з аднаго боку, можа, ёсць надзея, што, ну, вось, сезон пачнецца ў верасні, ўсё вырашыцца, як бы, да, з іншага боку, это можна расцэніць проста, як нежаданне зараз адказваць на пытанні, маўляў, тэлефануйце просто тут, я не ведаю, што ўсе ў адпачынках, няма каму адказваць і гэтак далей. Карацей, пажывем, пабачым. Сябры, Павел Свярдлоў працаваў пры мікрафоне, наступны эфір на Еўрарадыё, я думаю, што абсалютна неўзабаве. Заставайцеся з намі, а мы пачуемся праз нейкі час.